Другі горад Беларусі стаў ахвярай расійскіх беспілотнікаў. Магчыма, прэзідэнцкія выбары будуць набліжаныя. Адзін з асноўных пастулатаў беларускіх дзяржаўных медыяў заключаецца ў тым, што Беларусь не ўдзельнічае ў вайне, Беларусь увогуле за мір, і тое, што Беларусь не была ўцягнута ў вайну, галоўная заслуга Александра Лукашэнкі. Ён гарант міру, і менавіта на гэтым грунтуецца неабходнасць ягонага перавыбрання на чарговы прэзідэнцкі тэрмін. І сапраўды з кастрычніка 2022 года з тэрыторыі Беларусі не ляцелі ракеты ці беспілотнікі супраць Украіны. Але апошнім часам гэтая мадэль прапагандысцкая ці палітычная пачала ламацца. Спачатку праз тэрыторыю Беларусі пачалі ляцець ракеты ў бок Украіны. То бок запускаюцца яны з тэрыторыі Расіі, але пралятаюць частку паветранай прасторы Беларусі. Вось, напрыклад, тая ракета, якая заляцела ў Львоў, і там ёсць ахвяры, яна часткай праляцела праз паветраную прастору Беларусі. Гэта першае. А другое, раптам на тэрыторыі Беларусі пачалі з'яўляцца беспілотнікі. Спачатку Александр Лукашенко заявіў, што нібыта украінскія беспілотнікі заляцелі на тэрыторыю Беларусі, яны былі збіты, і ў адказ Беларусь пачала падцягваць да украінскай межы войска. Трэцяя частка войска, сказаў Лукашенко, ракетныя комплексы «Іскандер» і ўсё астатняе. Праўда, незалежныя эксперты кажуць, што ніякіх украінскіх беспілотнікаў не было, але вось беларускія ўлады тут моцна замітусіліся. А потым пачалі з'яўляцца на тэрыторыі Беларусі расійскія беспілотнікі. І гэта вельмі дзіўна і вельмі скандальна. Пакуль яны ляцелі ў невялікай колькасці, не кожны дзень, то можна было неяк сітуацыю замаўчаць. Але мінулой ноччу з'явілася нават 8 шахедаў. Прычым 2 з іх былі збіты, прычым над Гомелем. І фактычна другі горад Беларусі па колькасці, па плошчы стаў ахвярай расійскіх беспілотнікаў. Рэшткі збітага беспілотніка упалі на гарадскія кварталы. І Міністэрства абароны было вымушана выступіць з заявай, дзе сказаць, што сапраўды нейкія беспілотнікі заляцелі ў паветраную прастору Беларусі і былі збіты. Сегодня ночью, 5 сентября, был зафиксирован факт нарушения государственной границы Республики Беларусь в воздушном пространстве, предположительно беспилотными летательными аппаратами. Было принято решение на их уничтожение. Прычым нічога не гаворыцца, з якога боку яны заляцелі, чые яны. Калі там з Украіны ляцелі, казалі, што гэта украінскія. Калі там мінулым годам польскі верталёт заляцеў на тэрыторыю Беларусі, адразу казалі, што гэта польскі. А цяпер вось некія невядомыя раптам чагосьці заляцелі. То бок улады хаваюць той факт, што гэта расійскія шахеды. І тут раптам сакратар саюзнай дзяржавы Дмітрый Мезенцев выступіў з некім неўклюднай заявай, што, маўляў, ва ўсім вінаваты амерыканцы. То бок гэта правакацыя амерыканцаў. Мы прекрасно понимаем, для чего это делается. Для того, чтобы сеять тревогу среди граждан Беларуси и России, чтобы доказывать, что у нас есть элемент уязвимости. Но это же делается по указке, по глобальной указке из-за океана. Дзіўна, як амерыканцы кіруюць расійскімі беспілотнікамі, якія раптам залятаюць на тэрыторыю Беларусі. То бок, вось гэтая карціна свету, што Беларусь не ўдзельнічае ў вайне, што да Беларусі гэтая вайна не датычыць, яна пачала ламацца у самы
непрыемны момант, калі распачынаецца выбарчая кампанія. І прычым небяспека з'явілася адкуль не чакалі. Оказывается, что это российские беспилотники, и что с ними робить, покуль не зразумела. Президентом Беларуси помилованы 30 человек, осужденных за преступления протестной направленности. Соответствующий указ подписал глава государства. Вышла на свободу чарговая группа палітвязняў. Гэта ўжо трэцяе вызваленне, і можна сказаць, што за 2 месяцы апошніх на свабоду выйшла 78 палітычных зняволеных. Гэта рэкорд у беларускай гісторыі, і гэта патрабуе пэўнага тлумачэння. Зразумела, гаворка ідзе не пра гуманізм, таму што беларускія праваабаронцы склалі вялікі спіс людзей, якіх трэба тэрмінова вызваляць па гуманітарных падставах, але з гэтага спісу толькі невялікая частка выйшла на волю вось паводле гэтай кампаніі памілавання. Не ідзецца таксама пра змену палітычнага курсу, пра паварот у бок лібералізму, бо адначасова з вызваленнем адбываюцца новыя затрыманні, новыя суды, новыя палітзняволеныя, і, як кажуць праваабаронцы, затрымалі больш, чым вызвалілі. Гаворка ідзе пра некія сігналы, некія палітычныя жэсты, якія беларускія ўлады накіроўваюць некай аўдыторыі. Як бы ўзнікае пытанне, якая логіка адных вызваляць, другіх садзіць зноў за краты. А логіка такая, то, што ўжо 4 гады ідзе затрыманне людзей па палітычных артыкулах, гэта ўжо перастае быць некай навіной. Гэта ўжо руціна. А вось вызваленне палітвязняў – гэта сапраўды навіна. І менавіта на гэта ўсе звяртаюць увагу, і менавіта гэта тое, чаго патрэбна беларускім уладам. Прычым я б звярнуў увагу, што вот эта ідэя вызвалення яна з'явілася не так даўно, бо ў пачатку года, калі абмяркоўвалі законам аб амністыі, адмыслова падкрэслівалася, што яна не тычыцца палітычных. Яна не тычыцца тых, каго абвінавачваюць там экстрэмізме і іншых палітычных артыкулах. Падаецца, што тут два адресата гэтага паслання з вызваленнем палітвязняў. Найперш, гэта ўнутраная аўдыторыя. Напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў Лукашенка, які збіраецца балатавацца на чарговы прэзідэнцкі тэрмін, хоча палепшыць свой імідж, зрабіць яго больш чалавечым. І вось тое, што, як кажуць, рыхтуецца яшчэ шэраг вызваленняў, сведчыць пра тое, што, магчыма, прэзідэнцкія выбары будуць набліжаныя. Яны пройдуць раней за тыя тэрміны, якія павінны яны прайсці паводле Конституции. К слову, на следующей неделе будет очередное заседание нашей комиссии, где будут рассмотрены очередные заявления, достаточно много. И мы также путем тщательного изучения каждой кандидатуры будем формировать свое мнение о том, возможно ли просить главу государства помиловать то или иное лицо. А другая аўдыторыя, другі адресат, які накіраваны гэты сігнал, гэта краіны Захаду. Тут Лукашенко хацеў бы прызнання з боку Захаду вынікаў прэзідэнцкіх выбараў 2025 года і прызнання яго прэзідэнтам Беларусі. Бо сітуацыя, калі значная частка свету, заходняя частка, не прызнае яго прэзідэнтам, для яго трохі дыскамфортная. Ну і тут важна тое, што Лукашенко хацеў бы ўдзельнічаць у нейкіх магчымых перамовах наконт замірэння па Ўкраіне у новым статусе, у статусе, у якім ён прызнаецца рэальным легітымным кіраўніком Беларусі. Бо без такога статусу прэтэндаваць на ўдзел у перамовах даволі цяжка.
Таму сапраўды можна чакаць, што будуць яшчэ вызваленні, тым больш, што прапагандыст Юрый Воскресенскі анансаваў гэтыя вызваленні, казаў, што недзе каля 900 хадайніцтва памілавання ўжо падпісана. І можна чакаць сапраўды, што будуць яшчэ вызвалены некія людзі, ну, але пакуль некай рэакцыі, публічнай рэакцыі з боку захаду мы не ўбачылі. Прадстаўнікі і ЗША, і Еўрапейскага звязу адзначылі, што гэта добра, яны вітаюць вызваленне і патрабуюць вызвалення ўсіх палітвязняў. Пакуль ніякай іншай рэакцыі на гэта няма, ну, але гэта такі, ведаеце, тэст, такое прамацванне сітуацыі, на всякі выпадак, раптам можна будзе за гэта неяк зачапіцца і пачаць некі дыялог, некія кантакты, у выніку чаго беларускія ўлады таксама могуць атрымаць некія палітычныя дывідэнты ад гэтых вызваленняў.